Усім прывітанне, вяртаемся да нашых эфіраў і з вами ізноў Кузьміцер Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. Працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ці вакол Беларусі уздоўж яе межаў. Абмяркоўваць будзем гэтае надзённае, актуальнае і балючае пытанне з нашим чарговым гостем, аналітыкам Украінскага інстытута будучыні Ігорам Тышкевічам. Добрый дзень, спадар Ігор. Вітаю. Рады, што далучыліся да нас, тым больш, што ёсць пра што пагаварыць у звязку з беларуска-украінскімі адносінамі. Вось бачыце, я ўсё ж таки прадстаўляю больш-менш беларускае СМІ, хоць зараз і вымушана знаходжуся ў Варшаве, ў нашай варшаўскай студыі. Вы таксама прадстаўляеце Беларусь як беларус, але знаходзіцеся ў Кіеве, працуеце ў інстытуце будучыні. І вось па гэтых адносінах паміж Беларусю і Украінай прайшоўся ў чарговы раз Лукашенко. Увогуле, для вас стала здзіўленнем, што Лукашенко ў чарговы раз звярнуўся да украінскай тэмы, і ці звярнулі вы ўвагу на яго словы? Бо я чуў ад украінскіх экспертаў такое стаўленне, маўляў, да мы ўсё выдатна разумеем, што это ж Лукашенко. Сказаў і сказаў, мы ўжо ўвагі на яго словы не звяртаем. Ну, з пункту гледжання таго, што он чарговы раз прайшоўся па украінскім накірунку і звярнуўся да украінскай тэмы, именно так бы мовіць, страшылак там злобнай Украіны, конечно, рыхтуе, ну, гэта для беларускай палітыкі і для самога Лукашенко гэта традыцыйна, і гэта адбываецца перад кожнымі электаральнымі кампаніямі, ну, за апошнія год 15 ці 20 нават. Таму тое, што он чарговы раз прайшоўся па украінскім накірунку, ну, шчыра кажучы, нічога дзіўнага. Што он чарговы раз зачапіў тэму межы, ну, таксама нічога дзіўнага, таму што заявы пра тое, што там граніца будзе закрывацца, мыш не праскочыць, ну, з 13-го года их было ці 5, ці 6, уже так закрывали, не проскоквало. Ну, увогуле, как бы, крыху дзіўна, што тэма беларуска-украінская ці украінская не была закончаная любимой апошнім часам фразой «Придет время, я вам расскажу много интересного». Ну, тым не менш, вот скажи мне па шчырасці, навошта Украіна, ну, дакладней, афіцыйны Кіеў дазволіў амерыканцам цягнуць на свяшчэнную украінскую зямлю свае войскі, размяшчаць там базы, і ўвогуле даходзіць ледзь да таго, што хутка з'явяцца ракеты на мяжы вот з Беларусю, нацэленыя наўпрост на Дразды і Крэмль. Ну, ведаеш, тут адказ вельмі просты. Працэсы ідуць паралельныя, і яны багата ў чым падобныя як у Беларусі, так і ў Украіне, толькі пра небяспеку гэтых працэсаў, ну, альбо небяспеку для сябе, альбо пра спецыфіку, ну, узгадваюць пры палітычнай нагодзе, таму што калі казаць там пра амерыканцаў, канадцаў, брытанцаў, іншых, ну, я хочу нагадаць, што Украіна крышку, калі так мягка, але цынічна сказаць, знаходзіцца ў стане вайны, і в Украіне ўжо год так 5 ці 6 настала працуюць цэнтры падрыхтоўкі, у тым ліку сухапутных войскаў, дзе сярод іншага у якасці інструктараў спецыялісты з войскаў НАТО. Таму, але гэта навучальныя цэнтры, гэта сумесныя манеўры, гэта натуральна нават блізка не вайсковая база. З іншага боку, у Беларусі на адкрыццё цэнтра падрыхтоўкі войск супрацьпаветранай абароны таксама украінскім СМІ прадстаўлялася як адкрыццё вайсковай базы, там і таксама былі алармісцкія закіды. Таму у дадзеным выпадку, ну, у Беларусі ёсць вельмі класная прымаўка абое-рабое. Ну, безумоўна, такім чынам, нягледзячы на тое, што вось у Беларусі створаныя, хай сабе афіцыйна гэта не называецца базы, але вучэбна-баявыя цэнтры беларуска-расійскія, адзін прычым блізка да не так ужо і далёка, скажем так, да мяжы з Украінай, то нічога такога кшталту, ось менавіта такога кшталту ва Ўкраіне няма. Ну, пытанне, што калі мы гаворым пра вучэбна-баявыя, так, у Украіне ёсць толькі навучальныя цэнтры,
не баявыя цэнтры. Калі казаць па прысутнасці войска, то прыкладна тут, як не парадаксальна, але парытэт, то бишь уключна з дазволенай колькасцю на РЛС Баранович, РЛС Ганцевич, наш РЛС Ганцевич, станції сувязі Вілейка і, скажем, экіпажамі, абслугоўчым персоналам самолету и зенитно-ракетных комплексов С-400 складе пусковых установок подгородней и самолетов Барановичах, то суммарно в Беларуси 10 каля 1500. Калі брать навучальные центры, Яворовский полигон, інший полигон, навучальный центр военно-морских сил и так далее, то колькость замежных инструкторов прикладно такая же самая. Тым не менш, як бы это не ставіцца да слова ў Лукашэнкі, але гэта была не такая вось проста заява ў паветры, ну, як пачынаючы з 15-го года казалася про тое, што вы што хочаце, как в Украине. Тут же ж пашлі далей. Оказывается, гэтае пытанне, я цитую, «Мы с президентом России проводили и проводим консультации по этому вопросу и договорились, что там надо предпринимать какие-то действия. В противном случае мы завтра будем иметь прямо на границе Беларуси и России неприемлемую для нас ситуацию». Ну, на якой мове сказаў, на той я і працытаваў, але тым не менш. Вось з Пуціным ужо абмяркоўваюць гэтую сітуацыю. Больш за то, я лічу, што яны і будуць абмяркоўваць далей. І калі казаць пра тое, што беларускі бок можа зрабіць са свайго боку мяжы, но я хочу нагадаць яшчэ адзін працэс, што дэмаркацыя лініі дзяржаўнай мяжы была скончана ў 2020 годзе. І тое да фінала падпісання апошніх дакументаў не дашлі ў сувязі з пачаткам палітычнага крызісу, але умоўна кажучы, такая лінейка або лінія размешчаная да метра, яна ў прынцыпе ўжо нарэшце ёсць. Калі ёсць гэтая лінія, патрэбна ствараць інфраструктуру аховы мяжы. У беларускай традыцыі, я не буду казаць кепска гэта ці добра, але парадокс, што будаўніцтва тых самых памежных заставаў, пунктаў перахода вельмі часта фінансавалась кім-небудзь са знешніх партнераў. Або краіны Еўрапейскага Саюза фінансавалі разбудову памежнай інфраструктуры, або іншыя. І ў дадзеным выпадку з'яўляецца лінія мяжы, якую тэоретычна можна было прыкрыць развіць інфраструктуру, а грошы сваіх шкада. Таму, калі казаць пра заяву Лукашэнкі, то апроч унутрыбеларускага поля і такой агітацыйнай функцыі, яны маюць яшчэ аднаго адресата, які Лукашенко назваў просто наўпрост, гэта Владимир Путин. І натуральна, што абмяркоўвалась і будзе абмяркоўвацца стварэнне, па-першае, памежнай інфраструктуры, гэта значыцца будаўніцтва новых заставаў, будаўніцтва месцаў размяшчэння атрядаў узмацнення мяжы, будаўніцтва інжынернай інфраструктуры, набыццё ўсяго гэтага, але на гэта грошы, скажем так, выдаткоўваць з беларускага бюджэта не хочацца. І, адпаведна, можна пагуляцца на тэме страшнай Украіны, якая там усім пагражае, і тым самым з аднаго боку паказаць расійскаму, звычайнаму расійскаму гледачу навінаў або чытачу навінаў, што вот жа он свой, і маецца на ўвазе Лукашенко, а з другого боку крышку папрасіць грошы на гэта. Ну і плюс старая мара Александра Григорьевича гэта атрымаць С-400, прычым пажадана не па рынкавым кошце, пажадана крышку танней. Улічваючы, што зараз магутнасці Алмаз-Антэ, гэта прадпрыемства, якое вырабляе С-400, заняты турэцкай замовай і замовамі у карысць расійскай арміі. І таксама ёсць рэзерв на магчымую індыйскую замову, тому што Індыя таксама можа набываць, то тэоретычна набыць новыя комплексы, якія выходзяць з завода, Беларусь можа не раней за 24 год, але атрымаць іх хочацца. Ну, і калі хочацца, значыцца, магчыма, вырашылі, што можна чарговы раз папалохаць там злобнымі украінцамі, якія быццам бы зараз пачнуць ці то ракеты запускаць, ці то неведама што рабіць. Ну, адпаведна, чым патанней атрымаць гэты С-400 пажадана у сваю ўласнасць. Атрымліваецца, што такі чыста меркантыльны, хітры, але меркантыльны падыход. Мяжу абсталёўваць трэба, грошай на гэта альбо нема, альбо шкада. І давай-ка вось пастрашым усіх вось гэтымі бандэраўцамі, і Путін дасць грошай на тое, каб гэтую мяжу... Гэта часткова. Другая частка — гэта якраз такі гульня на расійскім інфармацыйным полі. Таму што з Лукашенко спрабуе апошнім часам
актыўна дэманстраваць, наколькі ён прытрымліваецца расійскіх наратываў у знешняй палітыкі. Это вот у муравёвого вешальніка, калі не памыляюсь, у 19 стагоддзі наконт абрусевшай шляхты было такое выказывание, что они хотят быть более русскими, чем сам царь-батюшка. Вот прыкладна тое ж самае сёння спрабуюць зрабіць беларускія ўлады. І гэта, ну, магчыма, такая пэўная абарончая рэакцыя, таму што станам на сёння у беларускім палітычным крызісе адзіная сіла, якая можа тактычна са знешняй сілы моцна згуляць і прывесці да змены балансу, гэта расійская федэрацыя. Ну плюс не забываемся пра ціск Расіі наконт правядзення канстытуцыйнага рэферэндуму, найгледзяш за ўсё прапетляць з датамі не атрымалася, таму што учора сёння зноў загаварылі пра рэферэндум, прычым Лукашенко ўжо гаворыць, што не пазней за люты. Таму пэўная, магчыма, ультыматум альбо пэўная жорсткая размова з Масквой таксама ўсё ж таки далася ў знакі. Ну і тут абмяняць яшчэ крышку часу на злобную антыукраінскую рыторыку, ну, не атрымалася. Але ці не ёсць тут пэўная пагроза? Ну, я да чаго? У Крамлі ж таксама не дурні сядзяць. Выдатна яны разумеюць, хутчэй за ўсё, чаго Лукашенко дамагаецца такімі сваімі закідамі. Але гэтым можна скарыстацца. Калі мы даем грошы на абустройства мяжы, на пабудову ўсіх этих, там, скажем, заставаў і казармаў умоўных, там ці месца пражывання, месца знаходжання, так чаму потым, пасля таго, як пабудуюцца, там не могуць адначасова быць і расійскія якія-небудзь там памежнікі, а то і, можа быць, і не толькі памежнікі? Ну, наконт гэтага Расія даўна прапануе, яшчэ раз думаю, ты ведаеш гісторыю лепей за мяне гэтых усіх спробаў. Яна даўна прапануе сваю вайсковую базу або пастаянную сваю прысутнасць у фармаце базы або ў фармаце непадпарадкаванасці, скажем так, Менскаму цэнтру прыняцця рашэнняў. Ну, для Лукашенко это не пытанне патрыятызму, гэта пытанне, ну, банальнага страху, што вайсковая база, якая можа выконваць заданні у звычайных населеных пунктах, это значит сухапутныя войскі, памежныя сілы спецыяльных аперацый, ну, гэта просто небяспечна, таму што Расія ёсць Расія, таму што ён памятае гісторыю Крыма. Адпаведна, ну, у дадзеным выпадку, я думаю, што беларускі бок будзе да апошняга падобныя прапановы адкідваць як мага далей. Але з іншага боку Расія сапраўды яны разумеюць, што такое Лукашенко, натуральна, што веры ему няма. Але пытанне ў іншым, што для чаго і ціск па канстытуцыі, для чаго і спробы ўвайсці ў палітычнае поле ў будучым. Гэта фактычна стварэнне інфраструктуры, каб выхаваць пэўную замену Лукашенку і стварыць менавіта падмурак, або сетку тых, на каго можна абапірацца. І просто Расійская Федэрацыя сёння на беларускім поле працуе, ну, скажем так, паступова, па кроках. Ну, першы крок — гэта вот саюзная праграма эканоміка, другі крок змена палітычнай сістэмы пасля рэферэндума. Ну, адпаведна, Крым даціскае па максімуму, но пакуль што атрымаючы Лукашенко. Давай яшчэ да міграцыйнага, так бы мовіць, крызіса. Працягваюцца спробы перасячэння мяжы з Польшай найперш. Вот апошнім часам з боку Беларусі памежная служба Польшчы паведамляе кожную раніцу пра сотні, там 300-400 выпадкаў спробаў нелегальна патрапіць у Польшчу і далей у Еўрасаюз. Ну, я зараз буду карыстацца тэрміналогіяй, якой карыстаецца, там, скажем, тэлеграм-канал памежнага камітэта Беларусі, што польскія памежнікі выціскаюць вот гэтых нелегалаў на тэрыторыю Беларусі. Праўда, незразумела, як хто іх туды вціскае на тэрыторыю Польшы, ці чаму гэтаму вцісканню беларускія памежнікі ніякім чынам не супрацьдзейнічаюць. Прынамсі, я не бачу ніводнага паведамлення пра тое, колькі спробаў перасекчы нелегальна беларуска-польскую мяжу беларускія памежнікі спынілі. Тым не менш, шмат хто кажа, што працягвацца так доўга не можа, і хуткім часе гэтыя патокі спробаў перасячэння мяжы перакінуць, можа быць, як некалі з літоўскай перакінулі на польскую, зараз перакінуць, прыкладам, на украінскую. Гатовая Украіна да такога?
Пытанне ў тым, што міграцыйныя потокі яны скіраваны ў Еўрасаюз. І адпаведна з пункту гледжання перакідкі в Украіну, Украіна можа быць хіба толькі транзітнай краінай. Это означае, Гродненской области на Волыни, и на Волыни перешли, пошли далее праз польскую межу. Но Украина мае и так свои потоки нелегальной миграции, которые периодично спыняются ці не спыняются. Ну, але у любым выпадку агульная статыстика такая, что не гледзячы на высілкі по обороне и ахове дзяржаўнай межы, калі ідзе моцны міграцыйны поток, то затрымліваецца толькі каля 60% гэтай плыні. Пра што мы маем уже сведчанне, напрыклад, то, што запоўнены там ва ўсходняй Нямеччыне прынамсі адзін лагер бежанцаў альбо адзін лагер мігрантаў, таму 10% праходзіць, і да таго моманту, покуль альбо гэтыя адсоткі праходзяць, альбо да таго моманту, покуль адна з дзяржаў пасярэднікаў альбо дзяржава транзітёр не пачынае сама спыняць гэты міграцыйныя плыні, но, в прынцыпе, працэс будзе. Іншая справа, што з пункту гледжання Беларусі, дакладней беларускіх уладаў цяперашніх, так сапраўды гэта вечна працягвацца не можа, таму што працэс стымуляваўся, каб проста прымусіць пэўнай меры панесці фінансавыя выдаткі Літоўскую рэспубліку. Ну, калі я аналізаваў сітуацыю ў траўні, я думаў, што дзесьці мэта будзе дасягнута, калі на тэрыторыі Літвы будзе каля 4000 чалавек, но зараз уже болей. Адпаведна, зараз Польша. Ну і сыходзячы з гэтага, гэта пашырэнне сярод іншага тэмы для будучых абмеркаванняў, будучых кансультацый, таму што адна справа, калі при контактах афіцыйнага Менску, допустим, там, с Варшавой там, ці с Брюсселем будзе адзіная тэма, гэта беларускі палітычны крызіс, а другая справа, калі там паралельна ёсць яшчэ пытанне міграцыйных потокаў, калі паралельна ёсць пытанне польскай меншасці, калі паралельна ёсць яшчэ 6-7 пытанняў, то бишь чым шырэйшае поле, тым большая верагоднасць выгандліваць для сябе больш выгодныя умовы з меншай колькасцю саступак па ключавым пытанням. І гэта ў традыцыі старой савецкай дыпламатыі, і гэта ў традыцыі, дарэчы, расійскай дыпламатыі. Таму тут якраз таки сёння ведомства МАКЕ цалкам бере прыклад з ведомства Лаврова. Да, можа быць і так. Яшчэ адзін момант, просто тваё меркаванне цікава. Скажы, а для саміх беларусаў гэтыя вось мігранты будучыя там ці пакуль в Беларусі это яшчэ госці Беларусі, потым яны становяцца там мігрантамі там ці тых, хто парушыў мяжу. А вот яны для саміх беларусаў пасля шэрагу няўдалых спробаў патрапіць у ЕС нейкую пагрозу нясуць ці не? Перспектыве. Да таго моманту, пакуль у людзей ёсць надзея, скажем так, змяніць месца пражывання і змяніць лакацыю, і ёсць надзея дамагчыся поспеху, то гэта пагроза мінімальная. Я хочу нагадаць некалькі сотень чеченскіх бежанцаў, якія жылі на берасейскім вакзале больш за 1,5 гады, спрабуючы патрапіць у Польшу. Гэта было, калі не памыляюсь, з 18 па пачатак 20-го года. Так яны по 50-60 разоў ездзілі да Трésполя, польскія памежнікі іх разварочвалі. Хаця людзі на мяжу уже на польскай тэрыторыі прасілі статус бежанцу. Ну, такое бывае. Да таго моманту, покуль у людзей ёсць мэта, яны хочуць все ж таки дасягнуць, і да таго моманту, покуль пэўны адсотак ёсць паспяховым, то гэта хутчэй транзітная катэгорыя, і калі яны маюць грошы, ну, мінімальна плацяць там за свой побыт, траціўшы хаця б на ежу і так далей. Калі мэты няма і вот ёсць крах усяго, тады пытанне дзяржаўнай палітыкі, пытанне працы грамадства, таму што пэўную колькасць людзей, калі ты не падтрымаеш, яны пойдуць крымінал. Так, у дадзеным выпадку гэта можа быць пэўнай праблемай, але калі сітуацыя і крызіс з бежанцамі зацягнецца, яшчэ прынамсі на 7-8 месяцаў. Наколькі ўсё ж таки, на твой погляд, Расія, Москва бярэ удзел у стварэнні арганізацыі гэтага міграцыйнага крызіса на мяжы Беларусі з Еўрасаюзам, і ці ёсць небяспека для самой Расіі ва ўсёй гэтай сітуацыі? Ну, Расія не стварае перашкодаў. Улічваючы, што асноўныя ланцугі транспарціроўкі яны непасрэдна вядуць у Беларусь, Расія просто не спыняе тыя невялічкія ланцугі, што ідуць праз Маскву, праз Расійскую Федэрацыю, просто, што называецца, прыехалі, едзьце далей. Таму яе роля хіба што палітычная. Палітычна так, Расійская Федэрацыя
актыўна гэта выкарыстоўвае, будзе далей прадаваць, у тым ліку крызіс у адносінах з Беларусю як складнік агульных крызісных з'яў або пытання для абмеркавання з Еўрапейскім Саюзам, тому што асобна беларускі кейс Путін адмовіўся абмяркоўваць, хутчэй все так яно ёсць. Але ёсць яшчэ пытанне газа, ёсць яшчэ пытанне Украіны, ёсць яшчэ пытанне фармавання зоны ўплыву перыферыі, ёсць пытанне Малдовы, Кавказа, Средняй Азіі і так далей. То бишь Расія разлічвае, што рана ці позна она выйдзе на вот такой вот комплексны big deal, великую размову, великую дамоўленасць, прынамсі са Злучанымі Штатамі Амерыкі, магчыма, з Еўрапейскім Саюзам. І дадатковая крызавая пляцоўка, калі для Беларусі, для беларускіх уладаў пытанне мігрантаў гэта адна з тэмаў, якую можна абмяркоўваць на сваім узроўні, то для Расіі просто пытанне Беларусі, якая з'яўляецца занозай для еўрапейскай палітыкі ў адным месцы, окей, гэта таксама адна з пляцовак, па якой можна размаўляць у будучым. Таму у дадзеным выпадку хіба што палітычнае вот такое стымуляванне. У сваім тэлеграм-канале ты напісаў, дарэчы, хвілінка неаплачанай рэкламы. Падпісвайцеся на тэлеграм-канал Ігора Тышкевіча, так і шукайце па-беларуску Ігор Тышкевіч. Вельмі цікавы, дарэчы, тэлеграм-канал. Так вось ты ў сваім тэлеграм-канале ты напісаў: «Ваенна-палітычныя адносіны з Украінай за апошні год сур'ёзна сапсаваныя, хаця на дадзены момант яшчэ не абвостраныя». Яшчэ не абвостраныя. Так, што чакаць? Пытанне ў чым, што адносіны з Украінай заўсёды раскладались, як бы сказаць, на два такіх шара, на два слоя. Першае гэта палітычная, назовем так, палітычная заява, палітычная камунікацыя, другое гэта эканамічна сумесная праца, вот то, што ідзе на нізавым узроўні, там, дзе крышку цішэй. З пункту гледжання палітычнай камунікацыі, палітычнага ўзаемадзеяння адносіны сапсаваны, што называецца, куды далей. З пункту гледжання эканомікі, з пункту гледжання рэальнага ўзаемадзеяння на ўзроўні рэгіёна і так далей, пакуль што крытычных зменаў не адбылося. То бишь Беларусь прысутнічае на украінскім рынку, прычым па пэўных катэгорыях нават тое, што так званая санкцыёнка нарошчвае сваю долю на рынку, тое ж сама Украіна, так, ёсць індывідуальнае ліцэнзаванне па пэўнаму шэрагу таварных групаў, але пры гэтым ёсць рост паставак па іншых таварных групах, які не патрапілі пад гэта індывідуальнае ліцэнзаванне. Таму станам на сёння абодва бакі знаходзяцца ў стане чакання, гэта раз. Адпаведна, гэта яшчэ не стан актыўнай вайны. Другое пытанне гэта тое, што станам на сёння, прынамсі з маіх размоў з украінскімі элітамі, палітыкамі і так далей, у значнай часткі з іх ёсць разуменне ўзаемазалежнасці эканомікі, адпаведна, што вялікая палітычная вайна, якая перакінецца на эканоміку, она балюча будзе біць па абодвух баках. Такое ж самае разуменне ёсць у Менску, і пры гэтым ёсць ціск грамадскай думкі, ёсць ціск палітычных заяваў, плюс, улічваючы спецыфіку украінскай палітыкі, ёсць асобны трэк, асобная гульня, часткі палітычных сіл, у тым ліку прадстаўленых у ўрадзе, якія абмежаваную колькасць захаду кіраўніцтва Украіны датычнай Беларусі спрабуюць выкарыстаць як падставу для крытыкі, у тым ліку правящай партыі, прэзідэнта Зеленскага. Гэта таксама традыцыйная для Украіны сітуацыя, таму што калі браць тых самых дэпутатаў ад еўрапейскай салідарнасці, які з'яўляюцца рухавіком гэтага, яшчэ 3 гады таму яны былі менавіта рухавіком супрацоўніцтва з Беларусю, іх нічога не засмучвала. От зараз сітуацыя памянялась цалкам, але зноў-такі гэта цалкам нармальна для украінскай палітыкі. Дарэчы, наконт яшчэ украінскай палітыкі, тут каардынатарка кампаніі Free Belarus Center Паліна Бродзік заявіла, што у хуткім часе, нягледзячы на сваю даволі мяккую пазіцыю ў адносінах да беларускага рэжыма, Кіеў збіраецца ўвесці персанальныя санкцыі, а таксама абмежаваць імпарт беларускай прадукцыі. Ці можна верыць этой заявы? На тое, каб гэта адбылося, працуюць адразу некалькі групаў. На гэта працуюць, зноў, яшчэ раз, частка палітыкаў, якія, скажем так, засярожаны вакол гэтай групы за дэмакратычную Беларусь.
парламенцкай, на гэта працуюць знешнія сілы, таму што ўзаемазалежнасць эканомік световай яна падымае ролю Украіны, напрыклад, у выпадку эканамічнага ціску на Беларусі. Таму, напрыклад, палітычныя эліты Літвы, Польшы, яны ціснулі, будуць ціснуць на афіцыйны Кіеў, што хлопцы, давайце ідзіце шляхом, скажем так, менавіта эканамічных санкцый. Пытанне, што з пункту гледжання украінскіх элітаў, ну, прынамсі правячых, яны разумеюць, што калі польская, літвійская эканоміка, она можа разлічваць на пэўны кампенсаторны механізм ад Еўрапейскага Саюза ў выпадку, у тым ліку санкцыйнага ціску, то Украіна на гэта разлічваць не можа, таму калі яна ідзе, яна рызыкуе сама уласным кашальком. І гэта якраз такі дастаткова моцны стрымліваючы фактор. Таму з пункту гледжання санкцыйнага ціску, так, хутчэй за ўсё пэўны санкцыйны пакет альбо санкцыйнай заяву пра ўвядзенне абмежавання яна будзе зробленая, будзе рашэнне хутчэй РНБО, але тут гэта ўжо таксама варта ўзгадваць і персанальныя характарыстыкі або асаблівасці прэзідэнта Зеленскага, якому мала задавалення дастаўляе якраз такі пікіроўка з Лукашенка і то, як яго у Менску называюць. Таму гэта будзе тычыцца у першую чаргу часткі кіраўнікоў Беларусі і часткі кампаній, якія так ці інакш бралі ўдзел у схемах, таму што ў гандлі Беларусі і Украіны вельмі, не то што вельмі вялікая, але істотная доля гэта так званы ценевы гандаль, калі або на адным, або на другім баку межы ці сыходзяцца ад уплаты мытных пошлінаў, ці сыходзяцца ад уплаты падаткаў, ці гэты тавар нейкім чынам, скажем так, реэкспартуецца, реімпартуецца, то бишь варыянты просто заробку грошай для асобных групаў. Таму, улічваючы такую крыжовы паход Зеленскага супраць кантрабандыстаў, то ў першую чаргу так это ударыць па схемах. Дарэчы, калі ўжо прыгадалі Зеленскага, я там чуў ад асобных украінскіх экспертаў размову пра тое, што вось Зеленскі, можа быць, нават бачыць сябе такім украінскім Лукашэнкам і ўжо нават робіць крокі на гэтым шляху. Ці сапраўды гэта так і ці магчыма такое ва ўкраіне? Давай так, з пункту гледжання ситуации в Украине, пытанне ў тым, што дзяржава де-факто знаходзілась 3 гады таму ў разабраным стане. Гэта азначае, ёсць вельмі шмат рэгіянальных групаў, алігархічных групаў, палітычных праектаў, якія з'яўляліся часткай алігархічных групаў, і пры гэтым усім прыняццё больш-менш скаардынаванага рашэння, якое мяняла сістэму кіравання краіны, оно было проста нерэальна. Фізічна нереальна, тому што калі ты спрабуеш пайсці на рэзкія крокі ў адным накірунку, ты адразу наштурхоўваеш на супрадзенне багата якіх іншых. Зеленскі спачатку спрабаваў пераламіць гэтую сітуацыю так званым турбарэжым, калі законы вельмі хутка прымаліся ў радзе за кошт большасці ў парламенце упершыню. Пасля нават ягоная фракцыя «Слуга народа» пачала трещаць па швах, калі у тым ліку фінансава-прамысловыя групы пачалі стымуляваць, назовем так, блізкіх сабе дэпутатаў на галасаванне альбо падняццё пэўных пытанняў, які ідуць у разрэз, назовем так, з генеральнай лініі партыі. Пасля гэтага другім этапам стала рашэнне пайсці шляхом рашэнняў РНБО. То бишь тут нават украінскія юрысты спрачаюцца, ці цалкам гэта законна, таму што, напрыклад, калі наконт санкцый, то санкцыі немагчыма, нельга ўводзіць датычна грамадзяніна Украіны, за выключэннем, калі ёсць звесткі, што он фінансуецца за мяжы. Але мы маем санкцыі супраць кантрабандыстаў, супраць вароў у законе і гэтак далей. Але у якасці, назовем так, мэтавай групы, на каго ціснуць, былі выбраны тых, хто выклікае раздратаванне у украінскага насельніцтва. За кошт гэта Зеленскі аднавіў паказчыкі сваёй падтрымкі сярод грамадзян Украіны, то бишь ягоныя рэйтынгі пачалі расці. І, ў прынцыпе, пэўным чынам ён напалохаў ключавых гульцоў, якія маглі скласці не медыйную, а рэальную канкурэнцыю і рэальнае супраціўленне з пункту гледжання прыняцця выканання рашэння. Наступным этапам той же самы закон па алігархах і так далей. Таму фактычна станам на сёння Зеленскі пэўную меру спрабуе
аднавіць кіраванасць дзяржавы і адбудаваць сваю сістэму ўлады. Прычым так, калі казаць нават з пункту гледжання тэрміналогіі, то знаёмыя да болей у неведома якіх месцах беларусам слова злучэнне вертыкаль улада в Украіне зараз актыўна выкарыстоўваецца. І выкарыстоўвае Зеленскі. І ён гаворыць, я адбудоўваю власную вертыкаль влады. Гэта фактычна тое ж самае, што калісьці казаў Лукашенко. Таму так гэта ёсць. Пытанне іншае, гэта стартавыя пазіцыі. Вот у Зеленскага будзе выбар, якім шляхам ісці, ці атрымаўшы пэўны кантроль над дзяржавай, перайсці да фармавання новай сістэмы, ці пайсці шляхом Александра Григорьевича Лукашенко узору 96-го года, яго будзе выбар дзесьці ў траўні-чэрвені 22-го года. Таму што, па-першае, ёсць некалькі чыннікаў. Першае, рашэнне РНБО гэта як, не веду, пластыр на ранкі, як заплатка. То есть, калі ты не правёў лячэнне, калі ты не зняў першапрычыну і не стварыў сістэму, ну, пластыр рана ці позна адклеіцца. Ці праз рашэнне, у выпадку з палітыкай, ці праз рашэнне судоў, ці праз тое, што гэта проста перастане выконвацца. З пункту гледжання напалоханасці элітаў фінансава-прамысловай групы, так, на перагрупіроўку патрэбен пэўны час, але гэта не выключае з таго, што яны ўсё ж такі перагрупіруюцца. Трэцяе пытанне рэгіянальных элітаў, якія сталі вельмі моцнымі. Таму фактычна альбо новая сістэма і вот новыя правілы гульні будуць сфармаваныя за восень 21-го, зіму, весну 22-го года. Гэта калі менавіта цалкам новая сістэма, якая будзе і дэмакратычна, там, з украінскімі папраўкамі, і пры гэтым дастаткова эфектыўная. Ну, альбо другі варыянт, гэта адбудова, ну, пэўна такой аўтакратыі, зноў-такі украінскага ўзору, але яшчэ раз, выбар Зеленскі будзе рабіць у 22-м годзе. Ну і яшчэ одно пытанне, звязанае з Украінай і Беларусю. Скажы, ласка, з аднаго боку украінскія сілавікі кажуць пра тое, што пад выглядам уцікачоў, палітычных уцікачоў ва Украіну закідваюцца розныя там агенты, шпіёны і гэтак далей, што не выключана, безумоўна. З другого боку мы назіраем, як па западзе беларускага боку выдаюцца, выдвараюцца з Украіны беларускія актывісты і гэтак далей. Што гэта ўсё ж такі, чаму няма паразумення? Ці спецслужбы, як беларускія, так і украінскія, якія ў свой час адныя акадэміі заканчвалі, дзесьці там з ФСБ супрацоўнічаюць? Ну, не, я б не сказаў, што там супрацоўнічаюць з ФСБ. Давай глядзець па некалькіх складніках. Першае. Адсутнасць, вот то, што асцярожна пазіцыя што да Беларусі. Украінскі бок пакуль што не абраў ні адзін са сцэнарных варыянтаў, якім дзейнічае статычная Беларусь. Гэта альбо, грубо кажучи, обнять и простить и сказать, что Лукашенко хороший. Другий вариант – это тиснуть до конца по узору Литвы и, что называется, рубить все мосты. Третий вариант – это гулять у посередника або того, кто может размовлять з усіма боками. Але ни один з трох алгоритмов работы не был обраны до конца. Это раз. Другое – отсутность едности нават сярод силовиков и розные группы уплыву. Чему я казал, что улада на певну меру разобрана. Ну, типовіший приклад. Нават кейс Семенченка, якого зв'язується Втуховичем. Семенченко заявляе, што ён перадаваў зброю Втуховичу. Семенченко затрымала Служба бяспекі Украіны. Семенченко заявляе, што ён працаваў у сувязі з галоўным управленнем розвідкі збройных сил Украіны. ГУР не пацвярджае, не адмаўляе. Просто пытанне, што нават няма скаардынаванасці інфармацыйных пасылак. І натуральна, што калі адно ведомство можа займаць датычна і таго ж самого беларуса одну пазіцыю, другое зусім іншу. Плюс да ўсяго, тут трэба зважаць, што ёсць апроч палітычнага складніка Украіна вельмі зручны, назовем так, маршрут у тым ліку для звычайна крымінальнага трафіка. І так же самае, як і Беларусь для трафіка крымінальнага з Украіны. Таму гэтае супрацоўніцтва, ну, пакуль што, прынамсі, гэта пэўнае ведомства не адмаўляюць. Ну і трэці складнік – гэта пабойванне сапраўды расійскіх шпіёнаў раз. І другое, што калі мы гаворым, допустим, пра новую беларускую апазіцыю, ёсць пэўны, асабліва нават у патрыятычна настроеных афіцэраў і контрвыведкі, і выведкі Украіны, ёсць пэўнае засцярэжанне. Таму што гэта засцярэжанне фармуецца, адказ чаму фармуецца вельмі проста. От ты як журналіст, узгадай, калі ласка, колькі месяцаў ці год лидеры, новые лидеры белорусских протестов, которые заявились в 2020 году, вытискали себе отказ на пытание, чей Крым.
І калі больш за 9 месяцаў у адказ ні рыбы, ні мяса, напрыклад, для афіцэра, які в Крыму пакінуў усё, то прашу прабачэння, ён бачыць гэтага чалавека, он думае, блин, а гэта ці не засланы казачок, незалежна ад таго, пад якім сцягам ён ходзіць. Плюс актыўнасць некаторых беларускіх арганізацый у Украіне, то бишь гэта і удзел ва ўнутраных украінскіх разборках, у тым ліку са сцягамі, палітычных разборках, маю на ўвазе, і акцыях пратэста. І плюс пэўныя правакатыўныя дзеянні, якія могуць зрабіць класную карцінку з пункту гледжання тэлевізіі, але прыводзяць да прылёту нот пратэста, якія прычым апраўданыя перад амбасадай. Я не кажу пра звычайныя пікеты. Я кажу пра спробу правакаваць. І натуральна, што рэакцыя украінскіх сілавікоў на такую, яна, мякка кажучы, не зусім лаяльная, гэта само сабой. Яны не вераць на слова, спрабуюць правяраць. Гэта нармальна. Тое, што спрабуюць правяраць, гэта, безумоўна, нармальна. Такім чынам правяраюць усе спецслужбы, усіх такіх вось людзей. Гэта і Літвы датычыцца, і Польшчы, я ўжо не кажу пра Ізраіль ці ЗША. Дзякуй вялікі. Што ж, вось, як кажуць ва ўкраіне, што маема, то маема, што будзе далей з беларуска-украінскімі адносінамі, час пакажа. Дзякуй вялікім. Ігор Тышкевіч, Дмітрий Лукашук у сумесным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы.